Добрай раніцы, мае шаноўныя гледачы. Сёння з вами будзем гуляць у Long Dark. Так, хвіліначку, толькі я тут спадзяюся, што гук ёсць, усё ёсць. Нешта там рыкнула. Мяркую, што голам мяне добра чуваць. Давайте такім чынам працягнем. Мы завершылі ўжо у аўторак асноўную сюжэтную кампанію. 5-ю главу, эпізод «Хто як любіць». Вось, мы вяртаемся ў наш выжывач, дзе мы... Я ўжо не памятаю, дзе, дарэчы, але мы малявалі мапу. Мы зараз знаходзімся ў пячоры нейкай. Можна паглядзець, у якой? Вежа... Маяк... Вось так. Чакай. Прычэпы. Хата філосафа. І маяк. Щось я забыўся, бляха. А што гэта ў нас? А за мапа такая. Так, чакайце, божах, наш шып прызвычаецца да гэтага. Да чуллівасці іншай. Учора гэты... Стапе. Так, вось мы дзе. Так, мы зайшлі сюды. Мы замалявалі абсалютна ўсю мапу. Так, мы схаваліся ў пячоры, якая вядзе нас. І... А куды вядзе, я ўжо не памятаю. Так, добра. Аленіна Йо. Там лось гэта быў, ці то хто. Літрык вадзіцы Йо. Так, у нас раніца, правда? Нам няма чаго чакаць. Глядзіце, у нас... А што у цябе там, чакай, у інвентары такое 44. Ну мы цёпла проста апранутыя, таму, мабыць, ёй цяжка. Так, ну гэта трэба высушыць, гэта трэба скінуць, нам не трэба гэта з сабой цягаць, у нас яшчэ мала... Так, дзе я кінуў, чакай его. Вось так, хай яно будзе. Гэта ж лось, правда? Так, лось. Так, мы вяртаемся на загадкавае возера. Ці на разбораную чыгунку. Не, на загадкавае возера. Таму што ў нас гандляр наш знаходзіцца у бухце. Колькі я памятаю, драпежнікаў тут не павінна быць. Толькі што ветер дзімуем. Але ўсё роўно павінны спакойна дайсці да нашай мясцовасці. Маецца на ўвазе загадкавого возера. Так, нам трэба выканаць як мага больш замоў гандляра. Шмат з іх даволі цяжкія на пошук таго ці іншага. Вось, у нас ужо ёсць замова, за якую мы атрымаем сабе гэтую рэцэпт кулінарны, я яго сабе браў. Вось таму менавіта з ім і зробім. Наколькі я памятаю, там трэба будзе акумулятор прынесці, то бок мы пойдзем ажно у лакацыю суседнюю з бухтаю. Так, і завіруха пачынаецца, ось аж такі, як не круці. А будзе цяжка. Ось, карацей, на пачатку мы пераходзім да лакацыі бухта. У нас там ёсць яшчэ магчымасць палавіць рыбы. Мне не вельмі падабаецца там толькі таму, што варштат стаіць у памяшканні, а праз гэта у нас развіваецца... У нас развіваецца пастаянна клаўстрафобія. А што гэта рытнула? Дюненька зараз было. Так, не мяркую, што лепей не сюда, лепей сюда ісці. Ось, так што спакойненька, ціхаю сапаю, як гэта мы звычайна любім рабіць.
Змяняем собі локацію. На мінулым стрымы з руплівым картографам мы больш-менш разабраліся і замалявалі дзве мапы. Гэта было загадкавае возера і гэта была багна. Вось гэта. Руплівага картографа мы даробім ужо пазней. Я памятаю, што я ж тут знішчаў уже, правда ж, ваўкоў усялякіх. Тут іх не мусіць быць. Падмярзае наша будка. Будка маецца на ўвазе дубка. Вось цікава, дарэчы, наколькі моцна ўмовы ўплываюць. Вось пагуляўшы, колькі ў нас атрымалася стрымаў па сюжэтцы 3. Ну, мабыць, 4. Я абсалютна ўжо забыўся, як гэта пакутаваць на высокай складанасці. Ну, літаральна, вельмі хутка прызвычайваешся. Зараз, бляха, зробім памылку нейкую, ды падохнем яшчэ, не дай бог. Бо проста выйшаўшы вось на гэткае надвор'е, ужо падмярзаем, дзякуй богу, шмат здароўя. Але вось чаму я зараз пра гэта ўсё ўзгадаў? Праз тое, што ваўкоў тут да халеры. Ваўкоў да халеры, і кожная іх атака гэта... можа быць апошняя. Хаця вельмі небяспечна. Так, мы ж мядзведзя там не ўпалявалі, таму ёсць рызыка таго, што ён будзе недзе тут бадзяцца побач з намі. А вогнішча нам не развесці, на жаль. Пры гэткім ветры. Стаканыя галінкі. Калісьці даўно памятаю, гуляўшы ў гэтую гульню, у мяне мядзведзь даволі часта з'яўляўся вось тут, на чыгунцы гэтай. Падзяўся і, карацей, перакрываючы мне проста ўваход на локацыю. Так, добра, сыходзім. Туды ён, звычайна, не заходзіць, там мусіць быць бяспечна у гэтым тунэлі. Так, мы ідзем зараз у нашу сядзібу. Так, паглядзім, што ў нас адрамантаваць трэба з вопраткі. Пачакаем больш-менш прыязнага надвор'я, паглядзім, які ў нас шлях наперадзе. Бо менавіта з гэтай замовы і пачнем. Зараз толькі трэба паглядзець яшчэ, адкуль мы прыцягнем, можам прыцягнуць акумулятор. Гэта самая асноўная будзе праблема, таму што я памятаю, там было масла. Ну, не ў сэнсе не масла, а гэтае вось паліва для ліхтароў. Во, алея. Так, гэта мы звычайна здабываем з рыбы. І рыба на пры ўсім вельмі патрэбная, таму што у нас пастаянна ёсць дэфіцыт вітаміна С, апроч клаўстрафобіі яшчэ. Вырашае ажно дзве праблемы. То бок мы робім гэтыя, якія называюцца жэрліцы, абсталяванне для лоўлі рыбы. Вось, і спакойна сабе ловім, адпачываючы, пакідаючы гэту клаўстрафобію пазаду і недахоп вітаміна С. Гэта першае, што карыснае. Другое карыснае дзеянне. Вось, гэта гандляр, вядома. Калі мы будзем ісці ў бухту, наколькі я памятаю, там пераход нейкі прамы кароткі. Я штосьці зусім забыўся ўжо, адкуль туды шлях вядзе да бухты. Праз цясніну. Так, цясніну. Вось, нам трэба туды.
Супер, потому что там у нас есть кора березовая. На нашем шляху мы ее так само подберем не только на этой локации, але еще и у цясніне. Потом пройдем праз цясніну, там апынемся ў бухце. Там зробім усе неабходныя рэчы. Адзінае, што вось зноўку паўтаруся, скуль узяць акумулятор, бо машын няма тут. На гэтай лакацыі вось менавіта іх няма. Адзіная ж машына гэта тая, што стаіць на рэйках. Вось, і яна без акумулятора. А далей там мы ідзем па рэйках таксама праз цясніну. І там таксама няма акумулятора. Нідзе. То бок адзіная мясціна гэта ўсё ж такі кітабойны завод, які знаходзіцца у далёкім месцы адсюль. Так, выбачайся хвілінку, тэлефануюць. Спамеры ебучие. Так. Тут бяспечна. Значит, тут мы, вядома, рыбу ловіць не збіраемся. Не хочу. Тут непрыязна. Не патрэбна, карацей. Там уходим. Зараз толькі падсілкуемся, паглядзім, што мы можам зрабіць. Вось у гэтым мястэчку. Нам бы яшчэ, дарэчы, аднавіць прыпас стрэл. Гэта было б вельмі карысна. Варва, вітанкі. Рады цябе бачыць, шаноўны, як твае справы. Тут у нас прыпасы ежы шалёныя. І гатовыя, і не гатовыя. Працуем, ну дык вядома, што працуем. Мы працуем, і вы працуем, усе працуем. Так, вантроба высушаная, малады клён, скура. Яшчэ вантроба. Скура лася. Так, я думаю, што, слухайце, ведаеце, нам трэба нешта з гэтых вось шафаў прынесці сюды, таму што гэтыя шафы ўжо забітыя да самага верху. Можаш ты сюды падысці да мяне. Вось так зробім. Тут огледжена, давай тут бляшанки усялякія. Смецце усяляка. Так. Давай вантробы. І скуры. 10 килограмм, слухайце, у шуфляду можна закинуть. Нормас, чакай. Вось гэта я забяру. Каб сметнік зрабіць у іншым месцы. Твои вітанкі. Дарэчы, 8 гэтых прыемненька. Вось тут давайте зробім інструментары вось гэтым. Так, і скинем на сушку вось гэта. Так, готова, готова, готова. Секіра нам з собою патрэбна? Мабыць, не. Дзе нашыя замовы паглядзець, што нам трэба прыгатаваць для гандляра. Перанесці туды. Так. 2 павязкі пакуль хопіць, 10, 5, 7. Уже занадта шмат, але мы зацягнем гэта ўсё ж такі ў бухту. І там будзе прыпасы ў нас. Так. Можна было б, дарэчы, і гарбаты, але па ёй гарбату мы прыпасем для іншых. Чакай ты ныць. Во, бачыш, месца знайшоў для скуры. Так, яшчэ мне трэба будзе падумаць наконт... Так, варштат наверсе.
стрэл. Як іх павырабляць, ці ёсць у мяне бярозка і ўсё астатняе. Тут яшчэ вугаль у нас ёсць. Всё астатняе, так, бярозка ёсць. Гэта ў нас, так, згартаваныя стрэлы. Колькі ў мяне наканечнікаў? Ух ты, ёб твою мать, ну што я гэта з сабой цягаю? 9 наканечнікаў, і ў мяне зараз гэтая зламаецца. Так, 9 стрэл гэта... Чакай, з аднаго дрэўца 3, то бок гэта 3 бярозавых дрэўца. Алець, тут ты шо? Ачмурэць. Так. 3. Гэта маем. Пёрачкаў мала. Не памятаеце, мне патрэбна будзе металабрухт, каб вырабіць маць іх жэрліцы. Але гэта, мяркую, мы зробім ужо на месцы, там, на ўзбярэжжы. Так. Давай возьмем гэтае. Не, давай потым пойдзем паесці. Спачатку вось дрэўка зробім. 1,5 гадзінкі. Выдатна. Пойдем поедим. Оленіна приготована. Вось давай медведя з'їмо. І один. Шиковненько. Надвор'е неблагое для пераходу. Трохи ветру нам не пашкодзіць ніяк. Пойдем рабіць стрэлы сваім. Так, вось так, калі ласачка, і па 2 штукі. Выдатна. Ужо пазяхае яна. Чакай, яшчэ не сцямнела. О, выдатна. Тое, што зараз у мяне, блях, паўночны дзень, гэта добра. Можна, дарэчы, паразмаўляць будзе з нашым гэтым... Халера, як яго. Колькі мы жывем ужо? 281 дзень. Так. Замовы, дзе яны? Нема. О! Паліва для лямп, акумулятор зноўку і тканіна. Бляха, тканіна хутка стане дэфіцытам, мне падаецца. Калі так яшчэ будзе працягвацца гэтае. Давай вырабляць. Пакуль што хопіць, хадзем паспім. Бо ўжо амаль што сярэдзіна ночы. Наколькі я памятаю, тут мы ўсё гэта чыталі, але на усялякі выпадак. Можа, нешта новае з'явілася. Прадвазначаны журнал загрузкі 9 док. Так, паспяховая адаптацыя да высокіх тэмператур у цёплым сезоне. Красота папереднімі назіраннямі. Гэта мы бачылі ўжо. Так, колькі там у нас ежы? Нармалёва. Давай, 7 гадзін. Так. Рана, калі цёмна, як у срацы.
ўсё, ідзем есці, вось. Бачыш, выходзім. This pack is getting kind of heavy. Так, ну яшчэ 2 гадзінкі. Троху кімарнем, потым пойдзем даробім. Цвікадзёр. Та ідзе ложа. Так. Мы ж здароўе сваё аднавілі. О. Так, засталося, наколькі я памятаю, 3 стрэлы, так? Сюды давай. Одна? О! Шикоўна. Значыцца, калі зараз надвор'е нам дазволіць, то мы пойдзем сабе у нашае наступнае падарожжа. Так. Чакай, гэтае скідай. Гэтае скідай. 24%, дарэчы, засталося. Мне падаецца, прыйдзецца неяк ісці ў гэтую разборную чыгунку, бо у нас там шмат што засталося. Так, павяртаем. Ніны, малая. Так, 3 тканіны заўважылі сабе. Адзначылі. 2 паходні ёсць. 20 стрэл ёсць. Гэта скідай. Тут усё. З ежай, як заўсёды, нічога не змяняецца ў нас, так? Тут у нас што? Па вопратцы. Тут не патрабуецца рамонту, тут не патрабуецца. Скора гэтае хай будзе як ёсць, гэта можна адрамантаваць, страціўшы 2. Колькі яны даюць нам тэмпературу, слухайце, я ўжо забыўся. Так, трэба рыбу есці, як мага хутчэй. Але мы ідзем туды, там, дзе рыба ёсць. Угу. Так, вось гэтыя 0,7. Ну добра, яшчэ ёсць. Яшчэ ёсць, толькі 3 градусы, паўградусы. Агулам мы губляем. Так, па вадзе 0,59. Значыцца, раз, два. Так, спальнік. У нас ёсць мядзвежы, правда? Які ў яго, дарэчы, стан? 78. Так, а я тут 35 вольчиков маю. Угу. Ну не, дякую. Вельчики мне потрібні. Не зараз будуть. Де яны? Ось так. Так, ще у нас лук больш-менш. Як мы там пачуваемся? 42,7. Все равно нешта зашмат. Трошки больш вады у параўнанні звычайных. Так, гэта мы пацягнем у... Это... А, вот что. Вот что у нас... Я думаю, что же я тягаю тут. Такое. Ціртхе. Тут зима. Спокойней крыху стало. Калі тут зима. Прохолода. Давай скинем усё. Мы сабе знойдзем яшчэ, а вугаль мне там патрэбны, бо у нас будзе рыбалка. Усё, хадзем. Хадзем у бухту. Выдатна. Вельмі добрае надвор'е. Акурат для пераходу. Крышку прохолодна. Я бачу, 2 стрелки вниз показывают, але я думаю, что мы вытрымаем. Зараз будете летом глядеть мои стрымы про зиму холодную. Дарэчы, на наступны год ёсць задума
бо ми збираємося у вандроўку величезную, ну, будуем планы на месяц. Месяц, а може і полтори, а може і два, як атрымаецца. Будем бачыць. У мяне ёсць план стрыміць падчас вандроўкі з розных месц. Не ведаю толькі, ці атрымаецца з тварам, ну, а в любым выпадку краявід прыгожы гарантавана будзе. Тревел-блогінг? Не, нават не спадзявайся. З мяне блогер, ці, чакай, не блогер, а влогер такі сабе, ведаеце. Я, правда, ні гэта не спраўджваў, ніколі не рабіў, але нават і жадання няма. Праз гэта я адпаведна лічу, што і ні халеры не атрымаецца. Не, я лічу, што я буду проста лаптоп набуду, які дазволіць гуляць у мае гэтыя гульні, якія я звычайна стрымлю. І, ну, проста уяві сабе нейкую лакацыю прыгожую, дзе мы будзем. Вось ставіць камеру альбо накіроўваць яе на мяне з фонам той лакацыі, якая там ёсць. Ну, альбо проста на фон, на лакацыю, у якой мы будзем. Замест аўтара, скажем так. Ну і все, і проста ўвечары сядзець гадзінку, мабыць, дзве. Хутчэй за ўсё так, па 2 гадзінкі стрыміць. Проста каб праз гэты месяц ці два, колькі у нас зойме гэтая вандроўка, не пагубляць кантакт з аўдыторыяй. Так, трэба гэтае вось смецце прыбраць, то я нешта хаджу каля яго. Сёння як рукі не дайдуць. А куды? У нас, карацей, з жонкаю вельмі даўно ўжо, яшчэ калі мы жылі ў Беларусі, была такая мара праехаць Еўропу з усходу на захад і з поўначы на поўдзень. І вось зараз усё складаецца такім чынам, што будзе вельмі выгодна акурат такі наступным годзе паехаць ад Польшчы па поўначы, маецца на ўвазе Польшчы, па Балтыйскім моры на захад, то бок ажно да Партугаліі па паўночнай гэтым беразе, потым спусціцца ўніз па Партугаліі, ужо па поўдні Еўропы. Адзінае у нас толькі зараз, скажам так, пытанне, якое гэта ці ехаць у Італіі на поўдзень, на Сіцылію, напрыклад, выкарыстоўваючы паром. І тое самае пытанне тычыцца да Грэцыі, таму што, ну, зараз жонка ў Грэцыю, напрыклад, не хоча, але праз год усё можа змяніцца. Але вось такая думка ёсць. Ну, адпаведна, вяртацца па мяжы ўсходняй, каля Балгарыі, там жа ж ёсць гэтая, чакае, Сербія, вось, і так далей. Такі зрабіць, такую петельку зрабіць. Потым яшчэ думка вось наконт з поўначы на поўдзень, гэта даехаць у Нарвегію, Ісландыю, вось, сплаваць, і хіба што, ну, Нарвегія, Швецыя, Данія, Ісландыя. Гэта за адзін вось такі скачок. Вось. І яшчэ думка у нас была, чакай, апошняя. Гэта трэця, якую мы найменш за ўсё абмяркоўвалі, таму... Брытанія, вон, зараз узгадаў. Проста ў Брытанію праехаць на машыне. Да Кале, адтуль у Дувр, вось, і там ужо да Шатландыі. Праз Уэльс, Англію, да Шатландыі. Але вось апошнія дзве думкі, маецца на ўвазе вось гэтыя паўночныя вандроўкі, яны, ну, адкладаюцца, ну, прыблізна... Што гэта за шапканне было такое зараз? Не зразумеў. Нібы пыхнуў мядзведзь, а тут жа ж ніколі няма мядзведзя. Ну, карацей, цікава. Вось, так што
лаптоп MSI. Мне насраць, шчыра кажучы, вырва, мне насраць будзе, які там будзе лаптоп, галоўнае, каб ён працаваў. Вось, і дазваляў зрабіць тое, што This pack is плануецца. getting heavy. Надоечы бачыла крафтавую украінскую шайтан-машыну ноутбук на паліве. Што? Гэта як? Спіртам запраўляць? Ці гэтым бензінам? Так, кара гэта святое. Так, ведаеце, што мне трэба будзе ўсё ж такі вось надвор'е не дазваляе, непрыязнае, але мне трэба неяк. Даецца ўсё ж такі гарбаткі бахнуць будзе. То бок прыйдзецца скарыстаць запалку. І паходню падпаліць, адпаведна. Ой, я затрындзеўся, забыўся там на той мапе. На возеры загадкавым прайсці праз кропачку, дзе з'яўляецца кара. Халера. Памыліўся. Ну, не надта моцна, вядома, там усяго два кавалачкі, яму 3. Але ўсё ж такі трэба было падабраць. Так. Ну, шкада, няма надвор'я, каб запаліць сабе. Так, што мы маем у выніку? Трэба зрабіць сабе кары. Так, бензінам, мабыць, відаць, генератор неяк... Праз генератор, я зразумеў. Ну, тады даволі ўсё проста. Распальваем вогнішча, робім сабе гарбаткі цёпленькай. Тым самым мы знізім сабе рызыку гэтага вітаміна С. І крыху дададзім. Так, усё сюды. Бярозавае, так, гатуем. Абы няблага было б яшчэ ваду сабе зрабіць, таму што... Так, гэтае мы вып'ем. Усё, перахоладжаная адразу зляцела. Нават крыху аднавім сабе здароўе. Так, невялічкія прыпасікі. Всё, апошняе. Так, і вады колькі засталося? Літрак. Больш не трэба. Давай-ка мы вось так зробім. Все ж таки. Вось так, забрали. Sure, I can carry much more. А ты, дзяўчына, не ный. Спокойно идем. Так. Не забыться позбирать щекару. Бляха, не трапляю. Вот что значится не гулять у выживач. Довольно давно. Губляется механика. Пальцы уже не так працуюць. Вось. Яшчэ адна гэтая аб'яўка. Пакуль прыгадаўшы з гэтымі ўсімі вандроўкамі гэтак далей. Напрыканцы чэрвеня таксама я знікну на тыдзень. Вось, калі раптам будзе патрэбна, то зраблю таксама відосік, дзе білі, што рабілі. Так, няма нічога. Лёха, вітаначкі, рада цябе бачыць.
Табе вітанкі самыя сардэчныя. Што цікавага ўчора адбылося? Неяк няшмат зусім кары гэтым разам. Мы не доечы тут збіралі, што ці што? Цішэй, сюды. Так, ще наконт заўтрашняга стрыму. Заўтра у нас субнаўтыка павінна быць. Вось, калі яна ўвечары выйдзе, то з вялікім задавальненнем заўтра і пачнем яе праходзіць. Так, тут няма нічога, няма. Зараз тут зазірнем. Ось тут ёсць, бачу. Добре. Не фантастычны ураджай у нас атрымаўся бярозавай кары, але больш за нічога. Гэта факт. Так, наколькі я памятаю, вось гэты мох нам не патрэбны. Нам толькі патрэбны тканіна. Так, я вось што думаю, мы зараз прыйдзем на нашу сядзібу, гэтую базу на паліўнай станцыі. Там у нас рыба маецца. Мы яе з'едзім. Акурат такі будзем галодныя, як сабакі. Вось. З'едзім тую рыбу, аддамім сабе вітамін С і пойдзем праз пячору да лакацыі, дзе ў нас акумулятары маюцца. Хоць заўтра будзе нармалёвая гульня. У сэнсе, Лёха, што ты кажаш? Far Cry табе кепская гульня, ці што? Мне падаецца, учора мы вельмі пладавіта пагулялі ў Far Cry, усё зрабілі. Я нават не разлічваў на тое, што мы сапраўды павызваляем абсалютна ўсё на мапе. І ўжо на наступны тыдзень пакінем толькі сюжэт, засяродзімся на ім. Я ведаю, што ты, Лонгдарк, зычыш гэтай дзеўчыне толькі памерці. Ці мужчыне ўжо не памятаю, што за персанаж у нас тут дзеўчына выжывае. Так, гэтага мне шмат. То есть не памятаю, ці там ёкара. Даецца нема. Все, ходим. Што ты пастаянна зычыш толькі благое. Ось, але ж выжывач на гэтым і палягае. А панад усім і перад усім выжываць. Як шутан нарм, як гульня, херня. А вось тут я не згодны. Мне падабаецца. Вясёлы. Не гэты. Я думаю, боже, я чую каркара, мне чуецца як кот караве. Прыгажосць. Яснае неба, я запалачку выкарыстаў ужо. Ну што паробіш? Адно і тое тра-та-та? Дык... Тра-та-та, чакай. Па-першае, не зусім. Гэта проста ж я так гуляю. Ну, то бок, выкарыстоўваючы плюс-мінус адну і тую зброю. Там тэхнічна яе, куляючы туды-сюды на гранатамёце, штосьці падобнае. А так жа ж варыянтаў праходжання вельмі шмат. Пад стыль свой любімы. Хочаш з кулямётам, хочаш з пісталетам. Ось. Ведаеш, калі табе чагосьці не хапае, дык ты ж напішы, а давай мы гэтую місію зробім, напрыклад, з ножом. Ну, толькі можна кідаць ножы і гэтым тейкдаун рабіць. Вось.
І ўжо ёсць сэнс нейкі, нейкае вычварэнства рабіць. Альбо толькі гранаты. І гранатамётаў. Альбо яшчэ нейкая лухта. Ау, там жа ж ёсць яшчэ вагнемёты, памятаеш? Там вагнемёт можна скарыстаць. Так што тут, я лічу, ты не правы, ты не маеш рацыі. Цыцачкі не ўлік. Цыцачкі гэтае наша ўсё. Мне падаецца, там ёсць асобнае падраздзяленне праграмістаў, дызайнераў, якія малююць гэтыя цыцачкі, выводзячы кожную рыску. Выходзім у нажы. Ну, тыпу таго ВРВ, так. Вось проста, тыпу, каб альбо паржаць, пасмяяцца, так бы мовіць, ад душы, альбо неяк гэтае вока сабе пацешыць, ведаеш. Тыпы узрывамі нейкімі, як то міны. Там жа ж сішка ёсць нават, Сі-4. Так, бля, чакайце, я пройду. Бо ў мяне лыткі ажно трасуцца, калі я тут іду. Ось, там жа ж варыянтаў шмат. Рабі не хачу. Сюжэт, вось, калі ўжо казаць выключна пра мяне, пра маё меркаванне, добрая гульня ці кепская, я ж у асноўным звяртаю увагу на сюжэт, то Far Cry не пра гэтае. І, шчыра кажучы, будь якая часціна, яна не пра гэтае. Што 6-я была добрая, але сюжэт, ну, шчыра кажучы, меў свае павароты, але і хібаў меў. Гэта немало. I wonder if I can drop any of this gear. Все, узбережне шоше. Пайшлі. Зараз паемо крыху рыбкі. Ось вадзіцца сербанем. Ух, якое на дворы прышпільнае. Як я гэта люблю і паважаю. Ля там морачка. Табе не прыйдзецца год глядзець, тады яе не прыйдзецца год глядзець. Ай, себе бляха. Што ты не рабі, як ты не рабі, ўсё роўна. Усім незадаволеныя. Мне толькі двойка Far Cry запомнілася, а з народнай Троцкі трошки крынжанула? Троцкі трошки? Не, Эш далёка ад С. Эш С не тое. Ад трэцяй, мабыць, ад тройкі. Крынжанула? А чаму? Мне падаецца, тройка яна ў топе заўсёды. Вось я колькі глядзеў агляды на ўсе серыі. У прынцыпе, гэта ж адна з мэтаў у нас, калі мы праходзім у адваротным накірунку ад 6 да 1. Каб паглядзець і зрабіць свой рэйтынг, то, падаецца, тройка трапляе заўсёды ў топ-3 ва ўсіх. Табе не спадабалася? Не, я разумею, гэта відавочна ўжо, што табе не спадабалася, але ж пытаюся чаму, што там магло б быць такое. Бо я праходзіў, вось зараз ужо высветлілі, што гэта я праходзіў у далёкія часы не тройку, а чацвёрку, не чацвёрку, а тройку. Вось, і адпаведна нейкія там флэшбэкі ў мяне, мабыць, з гэтага юнацтва, з тых часоў яны будуць. Але я не ўзгадаю, каб нешта там такое было жудаснае, кепскае.
Дзе яны там равуць, там же ж труп ляжыць, падаецца. Другая вось, напрыклад, я памятаю, бо яна ў Афрыцы была, і мне дакучыла катацца па дарогах з блокпастамі. Вось гэта я памятаю, што былі блокпасты з бясконцамі непісямі. Ну, то бок ты іх заваліш, ад'едзеш там на метраў 500, а яны адраджаюцца. Пачынаюць ужо... Былі выпадкі, калі нават у спіну пачыналі страляць. Хаця вось толькі-толькі ты іх заваліў. А з трэцяй я штосьці не ўзгадаю нічога такога. Там, акрамя васа, запамінальнага асабліва нічога і няма. ГГ з сябрамі хоча абняць і закрыць нарэшце пад бярозкай, каб не нудзеў. А з васа як ранжанула. Ну, можа быць, я ўжо не памятаю сюжэт, якая там была матывацыя ў васа. Памятаю, што ён быў вельмі шалёны. Такі натуральны псіх, які сустракаўся нам і ў 6-й частцы, і ў 5-й іх было. Проста ажно занадта, на мой погляд. За што я 5-ю не полюбіў. Ну просто там такая матывацыя жудасная. Толькі адзін герой мне спадабаўся, гэта вось пілот, які спрабаваў уляцець і застаўся разам з жонкой бараніць сваё. Усе астатнія гэта просто, як ты кажаш, крынжаціна. Натуральная, безгрунтоўная, абсалютна ніякага падмурку, ні розуму, нічога няма ў гэтых людзей. Ну, людзей, персанажаў, выбачаюся. Якая локацыя прышпільная. Шалець можна. Так, блокпасты мяне задаўбалі. З іншага боку іх можна не чысціць і замінаюцца. Так, я потым ужо просто праязджаў іх. Ну, ты то бок едзеш там, задушыш кагосьці, ну і добра, здушыш. А не, дык не, просто паехаў па сваіх справах, не звяртаючы на іх увагі. Ай, прыгоженька і цёпленька. Так, нам трэба яшчэ, слухайце, і дровы то пазбіраць, не забывацца на гэтым. То мы ідзем, слухайце, па дарозе выключна і ўсё. А то і вогнішча не распалім. Гэта, наколькі я памятаю, перадапошні ў нас паходня. Там у нас шахта. Я памятаю, што гэтую шахту можна палутаць крыху, калі зянне маецца, але луту там амаль ніякага няма. Можа і памыляюся, але хутчэй за ўсё не. Так, яшчэ не забыцца, што нам трэба будзе рыбу лавіць. Даволі шмат. Так, уже апошні. Трэба распаліць вогнішча сабе ды нарыбіць паходняў. Хаця з іншага боку у нас даволі цяпло. Дык навошта? Лінзы распалім. Вось, калі раптам вогнішча спатрэбіцца в агонь. Але падзякуем тройцы
Розуміємо про думки Васа. Ножик у йожик. Про ножик у йожик я не пам'ятаю нічого. Так, але про ягоні думки, про те, як удала актору атрымалася агучыць гэта ўсё. Што амерыканскаму, што расейскаму. Гэта сапраўды праўда. Адзінае, ведаеце, што... Never been so hungry in my life. Та пацярпі крыху. Вось так мы зробім, давай. І гэта... там жа ж ваўкі адродзяцца. 3 ваўкі. Вось там, паходне, мне спатрэбіцца, каб ад іх адбіцца. Так, дадаем паліва. Халера, адзін добры, другі, ну зусім кепскі. Ну, дзеўчына, ну. Пойдем. Наколькі я памятаю, тут у нас тканіны няма. Прыйдзецца нам тканіну цягнуць з той лакацыі, адкуль і акумулятор. Адзінае толькі трэба ўвесь свой брухт, інструменты, ўсё такое. Самурай з Радомі, честь! Поздравимте, моя улюблёна локація. Так. Надбрежна автострада. Cześć, samuraj. Robimy handlarze. Zamówienia od handlarza miejscowego. Tak, wałki powinny być тут неподалеку. Треба подняться тут знову з гори гэты. Поглядзець, дзе яны ёсць. Ну і мядзведь тут, вядома. Мы ж яго не забілі мінулым разам, правда? Калі тут былі. Ля, паглядзі, ўсё як спакойна. І ваўкоў няма. Гэта што за рай? Ага. Гэта выжываць ці што? Добра, голодныя приперліся. Так, нам ще Вадим казаў, што у гандляра будуць пігулкі з вітамінам С. Так, гэта не тое, што я хацеў, вось гэтае. О, чуеце? Сябру. Ты дзе там? Чуеш ты, говно? Во-во-во, бяжи сюды. Ой, дзевчына, ты нейкая дурная. Давай, малы, чакаю. Оу! Ну, говно здараецца. Ты трымайся, галоўны. Так, ще. Бо у нас, бачите, у нас тут вітаміна С не хапає. Треба під'їсти нормальово так. Ось так, видать. Так, jest. Twórcy gry dobrze atrakcyjnie grał tych handlarzem. Tak, tak, tak. Сюди давай. Zgoda. Zgoda, masz rację.
Так, сюди. О, у нас тут ёсць яшчэ вугельчык. Мы свой пакінем тут. Ось так. Потым гэтае мы сюды скідаем. Ось так. Трэба рыхтавацца да пераходу. Як там у нас? А, ўжо вечар. Ну, я ў ноч не пайду, на жаль. Так, я ў ноч не пайду. Расцяжэнне. Тут овсянка ў нас ёсць нейкая. Што да халеры ўсяго. Так, а ведаеце, што мне трэба? Мне падаецца, трэба з яго пайсці зняць скуру. У нас жа ж ёсць нагавіцы, так. У нас ёсць нагавіцы, трэба скуру з яго зняць. Кар, чакай. Мы адтуль перанеслі ўсю ваду, правда ж? З рыбацкай, так. Тут вады гэтай нам не трэба. Добра. Я просто клапачуся пра тое, каб вагонь не згас марна. Вось, ну, адпаведна. Так, вантробы не, дзякуй. Я сабе пакінем. А гэта што такое? Нейкія баты, выбачаюся, зараз хвіліначку. Павёўся на цыцачкі. І галоўнае, пачаў абараняцца Far Cry, а не Long Dark. А дык як гэта Long Dark бараніць, калі я ведаю, што ты да яго ставішся не вельмі прыязна? Я разумею, што частка з твайго тролінгу гэта вось проста тролінг. Але тым не менш. Так жа робіць гэта не беспадстаўна, калі кажа, што хутчэй бы яна ўжо памерла, правда? Правда. Так. Ведаеце што? Мне трэба ісці здабываць тканіну. Тканіну. Падзем. Гэта каб мне цягнуць тканіну з бухты. Давай яе працягнем адсюль. А у нас тут дом. Толькі адзін і даступны, правда? Там яшчэ вагончык але вагончык пусты. Ну, давай сюды. Але раптам што, калі прыйдзецца туды, можа ісці ў тыя хаты. Містер 8-біт патата, вітаначкі. Як myślisz, będzie jeszcze jakiś dodatek do tej gry, czy część druga? A ta pozostaje już bez nowego kontentu. Słuchaj, Samurai, wiem, że może to nie spodobać się, ale po wyjściu piątej części, tak, historii, ja myślę, że po prostu zapamiętałem o tę grę. Jestem wpełniony, że jakaś, wiesz, audytoria, czyli spółka graczów będzie coś robiła, jakieś mody, czyli coś podobnego, ale deweloper nie. Myślę, że będą pracować nad drugą częścią tylko. Bo przecież ty grałeś, tak? Ty grałeś w część 5 historii. Ой. Ой. Паспелі. Мне гэта падабаецца ў гэтай гульні. Вось тут яшчэ 2 фіранкі трэба будзе зрэзаць. Так. Але халера з ім, слухайце, нават калі і згасне наша паходня, то нічога кепскага не адбудзецца. Давай мы просто доробим вот тут и все. Так, и у нас осталось что? Той покойчик. Нет, тут покойчика нема, вось гэтыя фіраны трэба. Так, а до той дацягнуся. Выдатна. Супер, так. Трэба адсюль выходзіць, куды? Ось сюды.
Тканіну мы здабылі сабе, зараз мы яе пакладзем у шафу на нашай базе. Як там у нас вітамін С? Ще трэба будзе рыбы паесці. Так, і на заўтра будзем выходзіць у бухту. Ад шашы, адтуль прыцягнем акумулятар. І будзем... Што будзем? Будзем рабіць рыбу. Каб было 3 літры, а гэта шмат рыбы патрэбна. Not sure I can carry much more. Спадзяюся, вы памятаеце, у нас гэта заняло часу. Серьезно так. Так. Ось так. Рехолокацию подрубаем. Тут пустая шафа. А вот тут были так. Вопратка была. Сюда. Передаваю все. Себе возьмем 5. И раницею адрамантуемся. Так, 7. Бегаем спать. Ветер. Але ёсць яшчэ час. Крыху паспаць, правда ж? Так, яшчэ гадзінкі 4. Каб дачакацца раніцы. Шкада толькі, што адсюль нам далёка ісці. Так, Лёха, вось што табе больш падабаецца, Far Cry або Long Dark? Гэта звяртанне да 8-бітнага пататы. Тое херня, можа быць. Ты. Але ж ты засранец, просто. Вось, дарэчы, Ouch Potato вельмі падабаецца UFL. Вось, ён радзеў за яго вельмі шмат. І гуляе сам. Так, штосьці гэта малая рыба нейкая. Холодно, курва. Чаму так холодно? Ідзі прэч, ветер. Ну што ты тут робіш? Ну шчыра, мне 6 трэба. Халера ясная, ну ты паглядзі на гэтае, ну. Так, гэта сохне, хай сохне, вугаль хай тут застаецца. Мы ўзялі. Так, у любом выпадку нам трэба падрыхтаваць сябе да пераходу. Гэта дрэўцы падбіраем і скуру падбіраем. Во, у нас тут 2, дарэчы. Тут 2 пакеты інструментаў. Так. Тут у нас тканка. Сюды мы пхаем. Ці чакай, куды мы пхаем скуру. Ось тут у нас была. Так, ось тут скура. Во. Я уже забыўся, бачыце. Стоп. Ось тут, мабыць, у меня былі. Не тут. Ось тут. Так, ось тут всялякія дрэўцы. Так, трэба адзначыць, у нас тут ёсць 3 металабрухты. Гэта нам праблему не вырашыць, калі раптам спатрэбіцца рабіць. Нажа ж пасткі. Дзе яны? Во. Металабрухт, 2 палкі і вуды. Во як. Нам трэба будзе вудаў зрабіць. А яшчэ трэба будзе паглядзець, у нас колькі засталося з мінулай гэтага рыбальства. Вось там. Колькі засталося. Падаецца, 2 вуды там засталіся, так? Жерліцы. Олень бадзяецца. Добра.
Но будзем арыентавацца на тое, што 2 палкі мы знойдзем. Гэта не такі рэсурс ужо. Халера, не пайду я ў такое на дварэ, не хачу. Халадно. Вось павярнуліся, амаль палова. Цяпла засталася толькі ў нас. Давай думаць, што нам дакладна не патрэбна на той лакацыі, скуль мы будзем цягнуць сабе... Халера. Акумулятор. Так, гэта зрабілі, і вось гэты зрабілі. Так, а так агулам можна скінуць усё ось сюды. Вопратку, глядзіце, у нас жа ж лішняе будзе вось гэтае. Лішняе будзе не мяшок, гэта я з сабой бяру. Так, бо ён 5 кілаграмаў дадасць, і мы сможам спакойна прынесці сабе акумулятор. Далей. Па гэтым. Вось гэта лепш перапрацаваць. Так, граем в гісторыю, але творцы на закончэнні напісалі до забачэння дадатковай завартосць через TLD2. Так, я wiem, że historia jest dokończona, ale może dostępnie chociaż mapy z części 5. O, ja takiego nie czułem, szczerze mówiąc. I drugie są niedopracowani. Gdy ty wędrowałeś w tych lokacjach, to wiesz, że oni są małe i takie, wiesz, jakieś tunelowe. To ja dla siebie tak odznaczyłem. I dlatego myślę, że nie. Myślę, że te mapy nie udostępnią lub będzie jakiś update nadto mały. Myślę, że tak. Так, вяртаемся. Гэта мы зрабілі. Гэтае лішняе. Давайте-ка мы запалачкі і ўсё такое мы скінем вось сюды. Падаецца, аднаго мне выстачыць. На той выпадак, калі мы нават дзе-небудзь захраснем. Так. Сюды. Кубачкі гарбаты. Лічу, што 9 павінна хапіць, пры гэтым у нас 6 яшчэ ёсць. Вось так. Больш, чым дастаткова. У мяне няма, дарэчы, шыпшыны. О! Шыпшыну трэба прыгатаваць будзе. Болей спаталяльнага няма ніякага. Так. Па вадзе з вадой усё добра. Рагоз. Давай-ка мы скінем з табою 20-ку. Вось так. Там было паўкіля, не больш. Гэтае мы зараз будзем перапрацоўваць. Макс, даўно ведаеш польскую мову? Я ж з Гарадзеншчыны, ты што? Горадня. Я увогуле першы раз мову польскую пачаў. Я не вывучыў яе асобна, але у мяне быў неблагое надвор'е можна ісці. У мяне быў карацей доступ да комікса. Мне было тады каля 5 гадоў. Бо я чытаць навучыўся вельмі рана. Вось. І прыблізна ў 4 гады. Чакай хвіліну. Маці прывезла з Польшчы. Гэта было яшчэ 80-е. Комікс на польскай. І я просто яе запытаўся, як чытаюцца тыя ці іншыя словы, і выявілася, што польская вельмі падобна на беларускую. І я чытаў, памятаю, як зараз, што гэта былі коміксы з Дональдам Дакам. Вось. І я тады чытаў. А ўжо потым, на пачатку 90-х, калі ты, можа, не ведаю, я не ведаю, колькі табе гадоў, але, можа, ведаеш, на пачатку 90-х нам было даступнае тэлебачанне польскае. ТВП «Едынка», потым «Пальсат» яшчэ быў у мяне. Вось. Але «Едынка» вырашала, таму што раніцаю ў суботу і ў нядзелю там быў блок перадач для дзяцей. Яны там ляпілі,
Вось, то бок 41, то мусіш ведаць тады. Яны ляпілі, малявалі, вось, мультики паказвалі, вечарынка, так, размове па-беларуску, польскую, расійскую, ангельскую, мультиталент, яшчэ троху нямецкай. Дзякую bardzo, самурай. То бок, яшчэ ў панядзелак была вечарынка, там былі, яшчэ былі мумінкі усялякія гэтыя, вось, і такім чынам толькі размоўная паднялася, але ўспрыняцце на слых таксама было. Вось, так яно і атрымалася, што я не ведаю, я не вучыў асабіста польскую мову, ведаеш, там на нейкія курсы хадзіць і штось падобнае. Вось гэты ўзровень ёй неяк проста так цягнуўся і паціху падвышаўся. Так што такія вось справы. Хутка яго башка ад гэтага лопне. Не, неправда. Чакай, ты мяне адцягваеш увагу. Мне трэба скідаць, бачыш, вагу, каб ісці. Нам трэба ісці. 200 граммаў. Да халеры вагі, слухайце, да халеры вагі. Вопратку мы апдейтнулі, гэтае мы апдейтнулі. Інструменты, давай я паскідаю гэтае вось усё. Я адзін пакінуў. Гэтае мне не трэба. Ліхтар не трэба. Спальнік патрэбны. Ножоўка не. Лук патрэбны. Кацялок патрэбны. Але лепш узяць было бляшанку. Бляшанка ж была недзе, не? Ці я памыляюся? Так, сюды давай. Бляшанкі нема. Чаму? Чаму тут у мяне нема бляшанкі? Ёсць. Во. Значыцца, мы сюды кладзем. Вось гэта. Бляшанку возьмем. Давай сюды далей. Шашку адну возьмем. Хай будзе на ўсялякі выпадак. Нож не патрэбны. Гэтае не патрэбнае. І гэтае не патрэбнае. Вось таксама скіну. Гэта патрэбнае, каб бараніцца. Гэта, вядома, рэч каштоўная. І наколькі я памятаю, гандляру яна спатрэбіцца калісьці. Але зараз мы яе скінем. Усё. 27. Пайшлі. Заплечнік маем. Крыху ежы маем. Вады не маем сюды. Ваду трэба ўзяць. Возьму насправдзе 2 літры. Все, ходим. Ja, ich habe vergessen noch Deutsch. Там хтось ёй? Падалося. Добра, няблага, слухайце. І цёпла, і без ветру. Выдатна, ідзем. Нас толькі можа перашкодзіць нейкі валацуга ў выглядзе мядзведзя. З правага боку ён можа нам перакрочыць шлях наш. А спрабаваў выжыць на мінімалках? Выжываць на мінімалках, што ты маеш на ўвазе? Усё па мінімуму. Все по мінімуму, чакай. Дай зразумець, што ты маеш на ўвазе. Вопратка мінімальная. Ну гэта будзе занадта халадно, бо мы ў максімальнай вопратцы не надта добра атрымліваецца. Дрымер, вітанка, вада, ежа. Так, а што тут выжываць? Гэта ж першае, вось калі ты паглядзіш, у нас гэта 53 стрым. Зараз мы ж пачыналі з нуля. У нас не было ні вопраткі, ні ежы, ні халеры не было. То бок менавіта там гэтае выжыванне, пра якое ты кажаш, калі ты у трусах спрабуеш нешта сабе зрабіць. Я ведаю, што некаторыя так і гуляюць у гэтае, каб на мінімалках было, але ж як табе патлумачыць, я не люблю пакутаваць пастаянна. Вось мне вельмі не падабаецца гульня Don't Starve Together.
праз гэтае, што ты там пакутуеш пастаянна, чым бы ты там не займаўся, усё роўно выходзіць нейкае лайно і чагосьці бракуе. Я такое не люблю, ведаеш, у мяне даволі хутка надыходзіць дэматывацыя, што ўсе твои высілкі, якія ты вытрачаеш на паляпшэнне сітуацыі, яны марныя. Вось, я хачу, каб, калі я вытраціў высілкі, яны мелі выдатны вынік, то я бы меў нейкі добры вынік у выглядзе таго, што сітуацыя палепшылася і змянілася у бок лепшага. Вось, таму мы тут і жывем, да прыклад. Трэба было, дарэчы, рыбу з'есці. Як мы, дарэчы, О, дзякуй Богу. Ніякага вітаміна С не патрабуецца. Вось, то бок. Такая логіка. Інакш проста я губляю матывацыю. Ну і спадзяюся, ты разумееш. Тобі робіш, а па факце ніуя. І ты такой, нах, нам трэба. Ну так, але тое, што перажыў дзень, ужо дасягненне. Project Zomboid той жа. Так, логіку маю зараз паспрабую патлумачыць. Менавіта такая логіка і тут, правда? Каб не проста жыць, а выжыць як мага больш дзён. Вось рэжым пакуты, якія тут зрабілі. Вось менавіта, як ты кажаш пра Project Zomboid, тыпу, у цябе ўсё кепска са здароўем, з магчымасцямі, таму што падразаюць табе і грузападымальнасць, падразаюць табе і ежу нават, таму што там ёсць хвароба страўніка, і ты не можаш наесціся на поўніцу, то бок у цябе там палова ці 2/3 мінусуецца, вось, ад колькасці калорыяў, якія ты можаш з'есці. Вось, ці палова, я ўжо не ўзгадаю дакладна. Але менавіта гэты рэжым, то бок кожны дзень ты пражыў, кожны дзень гэта плюсам нейкі там дасягненні. Нават дасведчаныя асобы, я глядзеў за стрымамі у чалікаў, дасведчаныя асобы выжывалі калі ў першы раз запускалі гульню, там 20 дзён, 18 дзён часам. Часам недзе яны даходзілі да 40. Так, чакай, куды тут мне ісці? Сюды? Вось, часам яны дажывалі да хваробы апошняй, там 7 хвароб на цябе валіцца на працягу 42 дзён. Вось, і пачынаецца, так, груба кажучы, непасрэднае выжыванне. Вось яны даходзілі з другой, трэцяй спробы толькі да гэтай магчымасці. Вось, і тое дажывалі да 60-го дня, а можа там да 80-го, карацей. Вось толькі адзін блогер, за якім дасюль сачу, з 3 па лонгдарку, ён адаптаваўся да гэтага і нармалёва выжывае. Ужо там 270-80 дзень у яго там. Так, трэба ўзяць, бо тут ёлупы гэтыя скураныя. Блахастыя валэндаюцца. Будзем замалёўваць, то даследуем усё тут, вядома, і прыбрэжку там гэтую, вось, узбярэжжа тое. Вось, і адпаведна тут мы ўсё залутаем. Так, нешта там булькаціць гэта вада. Але пакуль што вось так, асцярожна сунемся. А ведаеце, якую я памылку зараз зрабіў? Мы зараз пойдзем у пячору, а ў пячоры што святла няма. Праз шахту тую. Трэба будзе нейкія, не ведаю. Нарабіць паходняў сабе. Сонейка няма, значыцца, прыйдзецца вытрачаць запалку. Так, і пачынаецца ёбка з пляскамі. А ў шахце вуголлі ёсць? Так, ёсць.
На шахце гэтай вуголлі ёсць. Таму мы ўсё гэта будзем збіраць, цягнуць. Так, ну мы тут пыталіся. Добра. Зараз трэба толькі галінкі пазбіраць, каб у нас вогнішча было. І спакойна, слухайце. Тьфу-тьфу-тьфу. Але нібы ніякіх ваўкоў мы не сустрэнем. Так, трэба сюды ісці, бо там галінак нема. Я вось не памятаю, колькі мне патрэбна дроў, каб прайсці праз гэтую пячору. О, маецца на увазе паходняў. Ну, з улікам таго, што я зараз знайшоў 3 галінкі, то павінна выстачыць. Усё, дакладна выстачыць. Акумулятор. А нам не трэба далёка ісці. This pack is getting kind of heavy. Вяртаемся. Вось гэта цікава. Я нешта забыўся, што мы тут акумулятор знаходзілі. Тут жа ж, дарэчы, мядзведзь з'яўляецца раптам, хто не ведае. Damn, I'm freezing. Так, добра. Там усё роўна ў гэтага гандляра яшчэ шмат замоў будзе з гэтымі акумулятарамі. Яшчэ я ўпэўнены штук 5, а то і 7 прыйдзецца да яго цягнуць. Там вот так вось паціху хадзем. Так, ты яму, якщо ведмідзю акумулятор як приманку кидай. Слухай, вось ведаеш, гэтай механікі кідаць што-небудзь у ваўка ці ў будь-каго не хапае ў гэтай гульні. Яно вельмі мне падаецца, было б прышпільна, калі б ты ўзяў бляшанку той жа ж персікаў ці таматнага супу і шпурлянуў быў твар проста мядзведзя. Уяўляеш сабе, а яшчэ каб зрабілі лёгкі апдейт і, напрыклад, адчыненая бляшанка была, і каб гэта вось суп проста па мордзе расцякаўся. Ой, мне падаецца, было б вельмі добра. Столькі смешнага можна было б пабачыць. Асабліва пасля гэтых дзеянняў, калі ён цябе наздаганяе і дае піздзюлей. Выпыцканай пысай. Яму яшчэ і шанцуе. Ну, зараз мы крыху здароўя згубім, але усё не марна, усё добра. Так, ну і прыйдзецца ісці ў такім выпадку адразу рыбаліць. Так, будзем рыбу лавіць. Паглядзім, колькі ў нас там жэрліц, колькі ўсяго. Я, мабыць, нават, ведаеце, зараз пацягну акумулятар туды, ў гэтую рыбацкую хату. Угу. Я, ведаеце, што забыўся? Во. Каб было лягчэй. Таму што тканіна там у нас засталася. Мы зараз паглядзім, што нам трэба будзе для... Колькі ў нас жэрліцаў ёсць, а мне трэба 3, як найменей, жэрліцы. Вось, і спакойна пойдзем, возьмем тканіну. 8 там трэба кавалачкаў тканіны, акумулятар і 3 літры алеі для лампы. І ўсё, і мы зробім замову.
атрымаем рэцэпцік і будзем чакаць на наступную замову. Ну шо? Драпежнікі ё? Какая прыгожая локацыя, пагадзіцеся, га? Ля, слухайце, я б тут жыў. Адзінае, што, ведаеце, не адпавядае, таму што гэта паўночнае мора, і гледзячы на Гданьск, ну, ідці агулам на гэтае троймяста, тут пастаянна мусіць быць вецер. У гульні гэтага няма, тут, бачыце, надвор'е проста ачмарэннае. Яшчэ і сонейка, та ёп, та маць, бляха. Гэта што адбываецца такое з гульнёй? Так. Я бал у пікселях жить. Ну, вядома. Такая собі прапанова. Так, тут галоўнае не натрапіць нам на мядзведзіка. О, шыпшына. Падзі сюды. Пойдем у хатку. Я мяркую, што з хаты менавіта ўсё панесем. Ля, у нас тут ваўком нема, бачыце? То бок мы тут не так даўно і былі. Это просто, што я праз гісторыю я забыўся ўжо, што мы тут вынішчалі ўсіх апошнім часам. Так бы мовіць, згубіў лік дням, якія мы тут правялі. Але пакуль усё спакойна. Трэба ўзяцца сюды правей. Бо мядзведь не ацэніць, калі да яго я ў госцікі зазірну. Міндалька, вітаначкі. Вітаначкі, Анюта. Ля, якая пустэля. А нікога няма жывога. Ці то гэта моя заслуга, ці то гэта гульня неяк так падгуляла. Але адзінае, што воблачнае, не ведаю, ці лінза працуе зараз, трэба будзе паглядзець. Так, і падумаць яшчэ гэтыя лункі, у якіх будзем лавіць рыбу, трэба ж парабіць, правда? Каб былі 3. Дзве звонку, одна ўнутры. Цішыня і спокой. Што мы тут? Добра, у нас тут ёсць палонка. Вон, палонка одна, другая, трэця. Усё ёсць. Нема жывога, дзяўчына ўсіх зжэрла. Ну, я ж пра гэта і кажу. Дзе акумулятор? Сюды давай 15 кіляў цягаць. Сюды давай пакладзем пакуль што. Так. Ваду марна з сабой цягаў, бачыце? Гэта хай будзе яшчэ тут. Так, жерліцы. Колькі? 3 жерліцы ё. То мы можам пачынаць. Адзем за тканінаю. За вуголлем. Так. Што яшчэ? Кацялок возьмем. І па сутнасці ўсё. А, ну вядома, яшчэ цвікадзёр, каб рабіць палонкі гэтыя сабе. Чыстымі. Зараз наямося звычайным мясам, бо рыба ў нас будзе ўдосталь. Пакуль мы гэтыя 3 літры сабе насмажым, шмат часу пройдзем.
Тык-дык, тык-дык, тык-дык. Забыўся, я ж галінку цягаю з сабой. Трэба было іх скінуць. Так, ну з такім надор'ем я дакладна змагу зараз развесці вогнішча. Сюды, сюды. Come on, little fire. Так, оп, і 3 паходні сабе ў кішэні плясь. Так. Цвікадзёр давай. Угу. Гэты дробязі возьмем. Ліхтар, мабыць, не. Все, давай сюды. 8 перадалі. Так. Ведаеш што, каб не забыцца вось гэта з сабой взяць што. Угу. Вугельчык. Хай будзе. Алло. Якое гасіць бяры. This pack is getting kind of heavy. Так, котелок. Оп-оп-оп, взяли. Взяли, попили, пайшлі. Нарэчы, мы ўзялі з сабою шыпшыны краху, трэба будзе напарыць сабе болей спаталяльнага. Цяпер не яна выжывае, а жывёлы. У гэтым ёсць сэнс, так. Тут, вядома, ўсё залежыць ад таго, якія абставіны пастаўлены. Мы пакуль што дамінуем. А што, марна, што чалавецтва з'яўляецца гэтым дамінуючым відам жывёл на планеце? Чаму ў гульнях павінна быць інакш? I'm not sure I can carry much more. Гэта паразіт на планеце. Лічыш, што ў нас паходжанне іншапланетнае у людзей. Так, давай. Распаливаем. Come on, little fire. Школа. Так, вугельчик мы котим. Так, давай-ка мы з тобой зараз замутим гарбатки на пачатак. Ось гэты. Угу. Каб у нас усё было. І нам за гэта нічога не было. Дарэчы, у нас яшчэ дзесятка ёсць. Усё перадаем 27. Раз, два, три. Перадаць. Что у нас тут ще по палках? 38. Можно закидывать. Ось так.
Шыкоўна, гэта мы потым зробім. Тут мы пакладзем свой ложак. Оп! Раз, два, тры. Так, давай яшчэ вось гэтак. І трэцюю, правда? Я ж больш не браў. Так, я больш не браў. Адпаведна, закидываем і разрабляем. I'm gonna need to eat soon. Валера, як доўга яна гэта робіць? Ачмурыць. Вудзім рыбу. Так. До закипання 36 хвилин. Так. Там уже булькоче. Давай. Спочатку нам треба споймать одну хотя б. Кап. Валера, далеко от гэтага. Ад уваходу. Холодно становится. Так, все, вудим рыбу. Ще краху ежи маем. Ну, воды, вядома, тут. Можно пивзавод отчинять. Правда? А що я на стогні? Оп. Во. Сюди ходи. Ось так, ось. Дені. І збираємо. Ой, тільки 5. Малая зусім. І там ще повстала одна. Оп. 17. Так, мабуть, ведаеце, што да выкіпання. Я яшчэ не буду смажыць яе, я буду з яе таксама прынаду рабіць. Два кілаграмы. О, ёсць. Так, а вось гэта уже можна і пасмажыць. Вот прынад у нас пакуль што хапаем. Цікава, якім чынам яна тут замерзае. Калі вось тут нам цёпла. Готуем. Давай, першая наша рыба. Першая наша гэтая алея для ліхтароў.
Выдатно. Где? Где? И что все одно и то же у нас клюе. А где окунь? О, это было пришпільно зараз. Так. Веселка выфорить хлоп. Есть что поесть? Есть. 676 калорий только. Ну давай. Так, сюди. Это у нас кижуч. И он будет величезный. 4 годинки. Давай поп'ємо спочатку, потім протягнемо свою справу рибацькую. Шкода. Я думав, ми зловимо зараз рибку. Покуль будем смажить этих трох. Бачите, ні холери не зловили. Так, ну в таким випадку пропоную спати. Ось так, ось так, ось так і ось так. Ага, есть. Только одна проблема, 11 от сотку. Замерзает, тут его воля 13. Это уже зашмат. Так, ну что там? О, есть. Давай поглядим, сколько у меня принадов. 2. 2 это мало. Тому давай вот так. Оп. Ну, нарешті. Ух! Что это за подшвара такая? И она не дровляная. Ника, старая моделька. Так, то что, придется чекать? $280, бляха. Просто ни про что. Так, сюда. О, 1800.
Ужо нешта. Так, палонка чыстая, гэта чыстая, давай, гадзінку спім. Взяли. О, а чаму я не чуў, што яно паўстала? Як мы тут пачуваемся? Драпежнікі не аднавіліся ў нас выпадкова. Бяром. Смажым. Стоп. А гэты вось экземпляр. Edible. Гэта ў нас... Чакай, ён у нас... пазначаны як рэдкі, і я яго не магу смажыць, ён мяне не быў у меню смажаным. Вось раптам хто не бачыў. А, вось ён першы. Ён першы стаіць. Зарваўся, так? Так, слухайте, ну... Cooked rockfish. Lean flesh with nutty agreeable flavor. Давай! Я разумею, што ты рэдкі экземпляр, але ж... Мабыць, хтосьці робіць на дошачку яго. Але не мы. Мне патрэбны алей. Як ми тут? Давай, теплую з'їмо. Так, ну що? В якому випадку? Зараз будемо спать лягать. Разбиваем только лед по поломках. Рапнем воды и на годинку вырубаемся. И что? А, он тут стоит, добре. Есть адчуванне, нібы нейкі баг з'явіўся, што я не чую, як мае гэтыя падымаюцца вуды. Чакай, правяраем. Колькі у нас там прынадышча? 3. Давай гэтую мы яшчэ зробім. Так, пакуль шукаем, пазбіраем. Каб былі галінкі. Так, гэта ляжыць сюды.
Яшчэ 10 хвілінак, добра. Так, пакуль што у нас зусім мала, слухайце, нож прайшла 0,6 літра. Такое сабе дасягненне. Кіжу ж гэта добра. Кіжуча будзем смажыць. Так, акурат паўгадзінкі, а мы гэтую парэжам сабе на прынаду. Дзве толькі. Ой, боже, нейкі малёк. Краце, мы тут захрастаем надоўга з гэтым, бляха, алеем A new day is dawning. для ліхтароў. Куды падзеліся, дарэчы, ваўкі ўсё ж такі? Тут іх было, падаецца, 5-7 штук. Куды яны ўсе падзеліся? Не можа быць, каб проста мы ад іх пазбавіліся на такі час. Працяглы. Я бачу, 0,14 літра з адной рыбай у нас. З вялікай рыбы, дарэчы. І каб 3 літры назбіраць, гэта азначае, што нам прыблізна 30 рыб прыйдзецца пасмажыць. Ось так. Гэта цікава. Цікава тым, што паліва-то дзеля таго, каб у нас распальвалася гэтае паскудства пад назваю печка. Нам трэба шмат. Разумееце? Давай лягаем спаць. Няма чаго сядзець проста так вочы вы гэтыя вочы свае вытрачаць. А то, каб паглядзець то тудама, то сюдама. Добра, гэта акурат такі мне на прынаду. А кіжу ж у патэльню. Ой, я нешта запусціў. Всё з'елі. 0,15 сабе паклалі ў кішэньку. Так, слухайце. Так, паколькі ў мяне ўсё ёсць, то гэта мы пасмажым. Гатуй. 35 хвілінак. Блядь, ідыёт. То ж пісала, чыстая.
Так, 2 кілаграми з фарелі дае 0,05. О, форель увогуле говно. Не тлустая рыба, зовсім не тлустая. Так, а тим часом у нас нейкая завіруха знов починається. З такими темпами 0,05 у нас потребується 60 риб. А не 30, як я собі думав. Мне такое не подобається. Кіжуч. Ось кіжуч, это добре. А не гэтая ваша бляха, форелька. Паўгадзінкі 3%. Цікава, чаму я кладуся спаць на гадзіну, і оно адразу становіцца мінімум 10. А то 13-12 было. Лягаем. Ой, я не паглядзеў, колькі там вогнішча яшчэ будзе гарэць. Дякую Богу. Сюди давай. Усё. Одну зламалі. Гэта была, мабыць, самая слабая, якая была там на 30%. Так, літаральна хвілінку павісіць і зараз павярнуся. Так, простое, что у нас засталося только 2 вуды. Трэба будзе пайсці зрабіць сабе яе. Маецца на увазе вуду. Так, там сорвалася і пашкодзіла мне гэтую вуду. Так. Цікаво, а колькі? Давай приготуем, так. Зараз у яе, у гэтай жерліцы 65. А я не памятаю, колькі там было, 80 на мінулай. Так, літр 41, то бок прайшоў один дзень. 1,5 літра мы сабе нарабілі. Лексикс флекс, дароўкі. І табе, вітаначкі, таксама. Так, давай-ка мы все ж таки поставим. А, их 2. І, вядома, мы так шмат не наловим. Мы сабе, вядома, зараз вось поставим так. Оп. Можа і на 2 будзе нешта ловіцца. Бачыце, кіжуш маецца. Просто што я хацеў? Я хацеў пайсці зрабіць. Яшчэ гэтая бляха
жерліцу. Лепей зрабіць больш, чым адну. І павярнуцца і спакойна, не вытрачае вось паліва нашае. А вось працягваецца рыбальства гэтае. Але ўжо як пойдзе. Вось гэта наводзіў. Ну, не шмат ще, яшчэ не шмат. У нас, бачыш, на жаль, пакуль 1,5 літра нават няма. Алеі. Алеі мне трэба 3 літры. Ось зараз ужо 3 літры мусіць быць, правда? 0,17, так было скіжуча. І давай яшчэ адзін. Пакуль складаецца, слухайце. Давайте пакуль тут сядзець, лавіць. Можа потым на ноч пойдзем у нашу хату, дзе мы зробім сабе яшчэ адну воду. Ну, я спадзяюся, што зробім. Бачыце, 2,5 гадзіны. А колькі прынадаў мне засталося? 0. Добра, пастанавіў. Ідзем. Вось так, хлоп. Зараз дачакаемся, пакуль у нас. Тут яшчэ так, снег пайшоў. Ну, павінна дайсці, правда ж? Тут акурат жа ж дзве гэтыя прынады ляжаць. Ось, дачакаемся, пакуль яны зловяць нешта. Гэтыя воды. Так, давай. Так, усё. Я не буду вудзіць. Пачакаем, пакуль гэта будзе гатовае. Ды і нават у завіруху мы пойдзем сабе. Потым гэта разробім на прынаду. Дзве прынады ё. Усё ё. Так, давай паглядзім. 49, 60. Карацей, трэба зрабіць ўсё ж такі 3 вуды на ўсялякі выпадак, каб было надзейна, так бы мовіць, правда? 4 літры вады можна з сабой узяць. Раз, два, 3, 4, кажу, 5. Sobie захаваю. Так, ну все равно нам не вытягнуть. Пойдем. Спадзяюся, на лобмацакі я знайду, што мне трэба. Паладзін, вітаначкі. А колькі алеі з гэтага атрымалася? Так, ну, гэта я падлічыў ужо. Гэта ты бачыў. Пакуль што нема берагу. Так, вось злева бачу. Так, бляха, куди я прийшов? Капця біліха. Я не туди йшов.
Халер ясны, ну, каб цябе падрала. Так, я, мабыць, нейкі бок. Крыху завярнуў. Так, высокія скалы, давай туды. Уздоўж гэтай дарогі. Наадварот, або мы крыху ўправа пайшлі. Здаецца. Так, гэта больш падобна на праўду. Злева павінны з'явіцца парэнчы. Адбойнікі так званыя. А вось і хата, так. Цішыня нарэшце. Так, давай глядзець. Па-першае, інструмент узяць, па-другое, металабрухт, правда? Раз, два, тры. Потым узяць трэба галіначак. 5, 6. 6 скажу, хаця б. Так, і вантробы, каб зрабіць сабе леску. Чакай, павяртай вось гэта, давай гэта. Бяры. Усё. Так, шкада, што пасля разламанай гэтай штукі не хапаем. Усё, так, кручок і леска. У мяне нічога няма. Інструменты, робім кручкі. Так, ёсць. Леску робім. Зараз мы з гэтага збіраем вуды. Угу. І третю так. Ёсць 3 і, адпаведна, правда, зараз ужо цёмна. Вось так. З гэтым 30 хвілін, і у нас 3 вуды. А, металабрухту не хапае аднаго, каб зрабіць сабе трэцюю вуду. Так. Ну, не ведаю. Усё. Отчиняем. Что мы тут скидаем? У нас одна вуда была, правда? Мабыць, толькі гэта не сюды, вось сюды скинем. Тому что леска таксама была, во. Ще 2. У минулый раз, мабуть, такая ж ситуація була, як і зараз. Так, і вертаємо вантроби. Скидаем, каб лишнего не тягать. Ну что, 1,5 литра и 26. У нас аллея. Сколько нас ще стрима буде? Полгодини. Мусим поспеть. Мусим поспеть. Лягаем спать. 7 годин. Так, і яшчэ давай. Колькі там? О, 5 будзе выдатна. Мне падаецца. Супер, так.
Я готовы. Лишнего не маю ў кішэнях, я спадзяюся. Ну, мабыць, не. Тканіну я заносіў. 6. Чаму 6? Таму што я зрабіў. Таму што я зрабіў сабе зараз 2 вуды. 8. Так. Все, ходим. Там у нас рыба маецца. Мы сабе яе нагатавалі шмат. Боже ж мой. Да ты паглядзі толькі на гэтае. Сонейка ззяе. Ай, ветрык гуляе. Ажно вершы паліліся, вы чуеце? Трэба паглядзець яшчэ, у якім стане ў нас цвікадзёр знаходзіцца, бо мы ім столькі палонак расчышчалі, што мусіць яму ўжо кепска. Ну, а драпежнікаў няма? Нейкі ў нас тут, ведаеце, аіс, на якім выжываць вельмі лёгка. Хто там рве, дзе? Я табе параву зараз. Пачакай, пакуль я распалю вогнішча. Там трэба яшчэ будзе залутаць на тканіну вось гэтыя дамы, хаты. Вось тую і тую зайсці. Холодно, малое. Так, давай, 13 галінак маем. Трэба зараз перапрацаваць вось гэтым. А з іншага боку, а навошта, правда? Ось так, мяска. Хоп-хоп. Дзе яны? 2 толькі? Ось халера. Распальваемся, добра. One little fire. Perfect. І сюди. Ось так запалочки економім. Так, гутен так. Вожик Войс. Вітаночки тобі, шановне. Янка приходив, до речі, не так давно. Хвалился, что вы не поехали в Белосток на роварах. Все так. Ну давай, добре, в аду став. Став в аду, кобила Вегетас. Чекай, нам холодно чи не холодно, я не розумію чомусь. А, усьо, потеплело. А навошта я гэта раблю зараз, хто мне патлумачыць? Таму што у мяне ёсць усё ж таки так, вуда. Так, і вось гэту перадаем назад 100%. Так, вожачак, чакай, шановненькі мой. Зараз я тут завершу свае гэтыя справы. Рыбацкія, бачыш ты? Да, у нас была думка посадить себе на раму. Я памятаю. Вам чамусьці падавалася, гэта добрая думка. Ля. Ужо дзяўбе. Так, стопе. Стопе. Дай мне, калі ласачка, вось гэта 4. Калі ты сам ехаць не захацеў. Вось так, во. Так. Палонкі.
Давайте, вуды мае шаноўныя. Мне трэба кіжуч. Як мага больш кіжучаў. Не ведаю як, не ведаю што, але вы мусіце мне яго злавіць. Wait. I'm so cold. I'm warming up a bit. I've never felt so cold in my life. Де? Во, бачите, як я їх підговорив. Так, што у мяне там ёсць яшчэ? Вось гэта трэба. Wonder if I can drop any of this gear. Во, 6 кавалачкаў, гэта добра. Это вам не 2. Так. Ну што, давай лягаем тут, уладкоўваемся на спаць. Раптам што? Сюды мы закидываем. Ось так пакуль што. Добре, пакуль хватить. Адкуль гэтыя 20 беруцца, каб цябе ліха? Няўжо не зразумела? Там цёпла, там не можа быць так. Так, яшчэ раз праверым стан нашага цвікадзёра. 48%, наверное, хутка лясне. 100% ён хутка лясне ўжо. Ну что, кижуч? Давай, кижуч. Так, гэта не кижуч. У нас пакуль што 6. It's getting kind of heavy. Таму давай мы вось так. Будзе 12. Павінна хапіць на даволі працяглы час. Ловися, рыбка, великая малая. Малая, не ловися. Так. Патата привітаўся з паладзінам. Ну то што, мы лягаем спаць на гадзінку. Я так разумею гэта. Мы ж все равно будем ловіць усю ноч, правда? Пакуль няма што рабіць, адпаведна будзем спаць. О, нешта бздынькнуло. А, ты тут адыходзіў. Зразумела, зразумела. Так, гэта мне не трэба. Кіжуч, давай, кіжуч. I'm not sure I can carry much. І тут так само, кіжуч. Піздоў табе. Кажа Вуда. Пайшоў нахер. Кіжуча я захацеў. Ага. Па вуснах табе павадзіць, вось што. Так, як у нас 6 гадзінак, добра. Можа, кіжуч? Я зразумеў, так. Я зразумеў. Тлумачыць не трэба. 2 запар рыбы зарваліся. Просто. Та, ну давай, форель, смажыць куды.
З'ямо штосьці. Вось гэтая дробязь. Так. Усё, палонкі чыстыя. Чыстая. Чыстая. На смажанні нічога няма. Значыцца, давай. Давай, літрык. Так. Так. І ось так. І нічого не зловілося. До речі, аво. Ну такое. Не надо так вельмі, але лепш за нічого. Ух, як яно хутка 500 набрало. Wonder if I can drop any of this gear. Так, што вы мне сунеце гэтую малечу? Можна кіжуч, каб быў? The sun is setting. It's gonna get a lot colder soon. Так, 6. Нам ужо хутка тут месца не будзе, дзе мы тут будзем гэтую ваду ставіць сабе. Мабыць, не варта яе тут парыць ужо. Больш, чым дастаткова, правда, не? Смажыць няма, што ёсць. Так, давай паглядзім. Давай паглядзім на тое, колькі ў нас прынадаў. 5. 5 прынадаў... Не, ну, добра. Калі зловім трэцюю, тады будзем нешта тут выдумляць. Пакуль што так. 002. Вось вам і вясёлкавая фарэлька. А вось цікава, у гульні ці зроблена было механіка, што ты мяняеш проста месца рыбнай лоўлі, і там ужо па-іншаму дзяўбе. Можа проста пайсці ў іншую хату. Палавіць крыху. Давай вясёлкавую фарэльку сюды. Нема нічого закінуць. Так. Ну што, можа, проста ляжам спаць. Раз такая справа у нас. І нічога не дзінкнула. Эй, ну просто, навошта? За што? Нават я гэту ўсё ж таки пушчу на прынаду рыбіну. Правда? Бо 3 засталося толькі... Ух! Дзякуй за фолоу! Хто гэта герой сённяшняга дня такі ў нас? Грэндпа Хогарт. Вітанашкі. Ніколі цябе не бачыў. Рады бачыць цябе. Сярод полавераў. Выдат, нарэшце, кіжуч. Кіжуч. Куры скака, як доўга я цябе чакаў. Давай сюды хадзі. Ну вось гэта менавіта пойдзе зараз на прынаду.
Як ми тут 20 хвилинок. Ось так, давай зробимо. Хоп. І гэтую ось так. Хлоп. Вітаю, вітаю. Так. Няблага, няблага. Вельмі ўчасна тут патрапіўся мне гэты кіжуч. Так, дзе хто? А? Яшчэ адзін акунь. Шыкоўна. Давай яго сюды. А колькі, дарэчы, з яго? Ён 3 кілаграмы ўсяго важыць. Колькі ён масла, алею гэтага дасць? А ну сюды. Покажи, што ўмееш. Так, так. 11. Ну, у параўнанні з вясёлкавай гэтай стронгаю гэта выдатны паказнік. Парылька. Яна ж самая. Так, яшчэ 20 хвілінак трэба бегчы. Што ў нас там, дарэчы, па нашай мэце? У нас зараз маецца колькі тлушчу. Усё, нічога няма. Сюды хадзі. Літрык. 2. Ай, яшчэ крыху. Слухайце, ну зусім трошкі засталося. 350 грам. $350 грам. Давай. Зараз бы, слухайте, 2 кіжуча таких, ведаете, плотненьких, таких кабух. Это я съем, потому что есть уже хочу. Сюда давай. Так, форель. Это не вельмі добре. І зноў форель. Так. Зараз трэба паглядзець па прынадах. 5 ёсць. Ну, слухайце, можа хапіць. Давайте гэтыя 2 форелі прыгатуем. Так, шчаслівы чалавек. Так, одной прыгатавалі, нічога не клюнула. Давай другую. Так, а чаму я трапіў на бляшанку кавы? Якім гэта цудам? Так, шкада. Нічога не дзёбнула за гэты час. І не бачна ні халеры, бо цёмна як усрацца. Так, ці лягаць спаць? Можна легче, слухаць, усё роўна ноч. Давай. О, дзе хто? Тут? А крыўдна? А гэта добра. Гэта прыемна, за гэта вялікі дзякуй. Сюды яго. Так.
прынады. 3 штукі засталося. То бок зараз, калі вясёлкава гэта фарэлька учэп. Ідыёт. А? Ну, ідыёт жа ж. Ой, божухна. Боже, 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 дзе ж галава гэтая? Так, слухай, дзед, дык а ты зараз фрыплееш ці Come што? on, little fire. Так, слухайце, я ваши гэтыя зумерскія паняцці не разумею, што такое фрыплеіць. А ну, тлумач. О, не! Ну, ёпта налево. Ашалеть! 3 разы сорвалося за апошнія 5 паклёвак. Ашалеть можна. Так. Так, это калі гуляеш без праходжання сюжэту, просто бадзяешся па свеце. Напэўна, так. Па-першае, тут у выжывачы ёсць свая галіна задач, якая звязаная з асноўнай лініяй сюжэта маецца на ўвазе. Вось. І ёсць некаторыя такія асаблівасці класныя. Вось. Менавіта праз гэтае мы і гуляем. Бляха, у мяне толькі адна гэтая прынада засталася. Калі зараз зарвецца, гэта будзе ўсё гамон. Вось, таму мы і выконваем зараз гэтага гандляра праз тое, што ў яго ёсць спіс задач па даследаваннях бункераў. Ён там будзе даваць на пошукі нейкую інфармацыю. Мы гэтым будзем займацца. Просто трэба дасягнуць нейкага ўзроўню даверу ў яго, наколькі я памятаю. Бо ён такі крыху ёбнуты. Так, ну я б не хацеў лягаць спаць, шчыра кажучы, але і рабіць няма чаго. Ой, ну давай, добра, гадзінку. Просто ты ж прайшоў на днях, прайшоў гісторыю, так. Ну гэта лічы 2 розныя гульні. Прайшоў пазаўчора. І яна зноўку зарвалася. Алера цябе бяры. О, божухна, дзякуй, дзякуй, што ты ў мяне ёсць. Дзякуй, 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 дзякуй. Давай, я цябе пакладу, а цябе на прынаду парэжам зараз. Во. What do you know? Бо мне літаральна крышачку не хапае гэтага алею. І сюди треба поставити ще, правда? Вось так. Попить і паглядзець, колькі у нас там алею зараз ужо назбіралася. Раз, два, 900 граммов. Божах, на 2 рыбины, альбо малые, альбо один кіжуч. Я молю тебе. Гульня, подкинь, коли ласка. Вельми прошу тебя. Давай воды поставим себе. По 20 хвилинок, ось так. Хоп. Хоп. Где кто? Ёсть, першая ёсть. Так. Першая малая пайшла.
Колькі ты мне дасі? Алею. 0,03. Кап ты, бляха. Як там кажуць, божахна, каб ты ў лесе сраць сеў. І не змог. З такім прыбыткам, бляха, па гэтым алеі. Гадзіна 4. Гадзіна 4. Так. Ядровага закінем. Добре, давай ще літрик. О! Блять. Знову малая. Тут чистая, тут на 1 соток. Чистая. Давай, давай, форель. Добре, 0,04. Божух, на 2 рибини 0,06. Якая ж яна ўсё ж таки гэтая форель гаўняная на тлушч. Ну, гульня, ну, калі ласка, ну, колькі можна? Ну, глядзі, ну, вось же ж. 49 ужо. Так. Збярыся, гарніся. Ёсць. Усё. Вось так зробім. І ведаеце, на што я гэтак зрабіў? Таму што зараз кіжуч нам усё гэтае зробіць, тое, што нам трэба. Але калі нам спатрэбіцца яшчэ вудзіць рыбу, то ў нас, адпаведна, будзе вось тут ляжаць ужо прынада. Выдатна. Другая. І вось тут зараз будзе трэця, я спадзяюся. А гэтая, бляха, рыба тут будзе яшчэ мне сніцца, падаецца, сёння. Усё. Так, гэта я пакіну, мабыць, слухайце, гадзіна 17. Давай так, 1,5. Акумулятор. А тканіна у нас з сабою, божухна, у мяне вуды дзве ўжо просто ўшчэнт знешкоджаныя, правда? Гэта я не буду браць з сабой, каб нармалёва ўсё было. Так, тут у нас заплечнік. На всялякі ўпадак. Тканіна дзе? Раз, два, три, 4. Стоп. Літр 2. О, божух, ну вот же ж. Усё. 3 літры ёсць. Тканіна дзе? 8. Акумулятор, 3 літры. Пайшлі. Так, у чому проблема? Я усі рибу смажу, а потім виставляю на палічку по пол-літри масла. Чого ти так говориш з того, що вона дає по 0,05? Тому що мало. Ось чому. 0,02 там було. 0,02 і 0,04. 20 грам і 40 грам. Я праз гэты гарм. Потому что, калі береш нейкі кіжуч ці акунь, той дае 200 грам. Разумееш, 150-200. А форель дае ось такую маленечкую колькасць. Праз гэтае трошечки падкіпаеш. Ну, гэта так.
Так, зараз мы ўсё гэта ў шафу пакінем яму. Там у нас, бачыце, лётаюць птушачкі, трэба будзе зазірнуць, паглядзець, што яны там лётаюць. Каго яны нам знайшлі там. Выкінула дошачкі на бераг. У мяне рыба гэта крыніца ежы, а масла як пабочны прадукт. Ну так, калі ты ўжо базу менавіта тут сабе будуеш. 4, 4, 5, 6. І вось гэтыя усе. Оп! Зачынілі. Так, а гэта, слухайце, драпежнік у нас ляжыць там. Цікава, а чаму драпежнік? Мы ж не забівалі нікога. О, ён раздзерты. Ось гэта цікава, чаму. Я наколькі памятаю, калі ісці ў гэты бок, мала што будзе. Луту ніякага, правда ж? Інадзі воно як лут выкідае ваўка. Гэта з ваўка выкінула з мора. Я зразумеў. Я лутаю рэгулярна. Далей? Ось там? Давай паглядзім, можа, што выкінула. О, чорненькае штосьці бачу, так, у далечыне. Кропачка гэтая. Там бывае лодка з стрэламі і вудкамі. Ого. Ну гэта, я так разумею, куфар ляжыць нейкі. Зараз ці шафа, ці куфар нешта такое выкінула. Шафа. Так, металічная шафа. Абламінго па вуснам зноўку павадзіла і ўсё. Ну так, трудно. Што мы маем? Кіжуч. Кіжуч і вясло. Так, вяртаемся. Трэба вуду праверыць, як яна ў нас там стаіць, не стаіць. Ну і трэба вяртацца на баску. Пазбіраем зараз дровы, галінкі пазбіраем па лесе. Можа, упалюем якога ваўка, які рэснуўся. Трэба пачакаць паўночнага ззяння ж, правда? А ў нас ужо і часу няма. Трэба будзе па сутнасці толькі адабраць праз ноч нашу замову. Так, дарэчы, каб было цёпленька. А не вось гэтае ўсё. 2 градусы самі сябе не намалююць, правда? Там, хто у нас з правага боку, нехта малы, нізкі. А, труп, там труп быў. Это не волк. А агулам можна... О, і пацяплела. Калі пацяплела, то хадзем... Зараз праверым проста вуду. Так, возьмем свой спальнік, возьмем там вады, колькі нам трэба. Нічога больш шапаць не буду. Пойдзем, залутаем хату на тканіну. Каб паздымаць усе фераны, падрапаць усе гэтыя вось... коўдры і гэтак далей, што там будзе вісець. Можа, нейкі абрус, шалікі і гэтак далей. І... Так, трэба падумаць, ці гэта зрабіць яшчэ на гэтым стрымы, ці можа адкласці ўжо на наступны. Добра, давайте
наколькі хопіць часу, бо максимум 13-20. Яшчэ пасидзімо 20 хвілінак. Так-то агулам гэтую прыбу занесці ўсё ж такі туды, пад базу. Каб усё было на месцы. Ну, няблага. Давай, як маеся 55%, слухайце. 45% мы тут за нож выкарысталі трываласці гэтай. Факел сюды. Одное, другое. Так, поднимаем. Так, водиться мне столько не треба. Так, рыбу узяли. Подъели краху. Скнара. Долго 20 годин. Ну што я зраблю з сабой, ну? Трэба ж неяк усё ж такі закрываць гэтае працоўнае пытанне. Так. Як-небудзь, слухайце, трэба ўсё роўна зладзіць стрым вялікі, як гэта было аднойчы. Мне вельмі спадабалася 10 гадзінак пастрыміць прышпільненька. І людзі новыя прыходзяць, цікавыя. Вось. Ды і, у прынцыпе, уся беларуская суполка твічоўская, яна адзначылася, хаця б прывіталася, ведаеце, па тое ці іншым. Карацей, стрыміць доўга гэта карысна. Баба, ты шо пазяхаеш? Ты паглядзі на гэта. Якая зараз гадзіна, пазяхае яна. На што я, правда, толькі гэта раблю, я не зусім разумею, маецца на увазе запальваю паходню. Ну, але... Хай будзе. Так... Крыніца тканіны нейкай. О, колькі феран у нас тут. Дарэчы, канец дня. Нам трэба будзе дабегчы яшчэ да базы. Ты проста стрыміш у дзённым слоце, не ўсе могуць завітаць. Так, менавіта. Я пра гэта і кажу, вось, калі я аднойчы стрыміў увесь дзень, колькі там атрымалася? Падаецца 10 гадзін, можа, як найменей 8 атрымалася. Вось, дык у той дзень зайшлі ўсе. Уся суполачка, пры гэтым яшчэ было шмат людзей, якія проста ўбачылі канал упершыню. Падаецца, 3 чалавекі падпісалася на ютубе тады. Так што было даволі пладавіта. Так, ну што, вечар ужо? Цікава. Рушнік. Можа вяртацца на... Так, я думаю, што варта павярнуцца проста на базу зараз, не ісці ў той другой будынак. Таму што ў нас вечар, часу няшмат.
Вось, і мы сабе спакойна пройдзем. Можа, нават учэпім рыбы, крыху занясем на нашу базу. Каб залішне не вяртацца сюды. Вось, і нешта мне не падабаецца гэты снег, таму што ён перашкодзіць паўночнаму ззянню раптам што. А нам ззянне патрэбна, каб паразмаўляць з гэтым гандляром, каб ён забраў усё сваё. Так, раз, два, три, 4, 5 рыбак. Нормально, потягнули. Зараз галоўна яшчэ ваўкоў на сябе не пачапляць, каб яны ўсе не накінуліся на гэтую рыбу у маім заплечніку. Is getting too heavy to carry. Так, ці будзе завіруха сёння? Ці мы ўсё ж такі паразмаўляем з гандляром сваім? Калі не паразмаўляем, то, адпаведна, мы ўжо у любым выпадку будзем завяршацца пасля гэтай ночы. Вось, толькі што вынік будзе у нас карысным, і мы забяром на наступны дзень наш рэцэпцік з гэтай шафы і возьме сабе іншую замову. Вось. Ну, альбо будзем чакаць паўночнага ззяння, пакуль мы зможам з ім паразмаўляць. Што-небудзь сабе тут прыгатуем, падрыхтуем, каб усё было. Сімулятар павольнай хадзьбы. Сапраўды, так. Ну, перагруз у нас часта. Дарэчы, вось калі раптам не будзе паўночнага ззяння сёння, то можна будзе на наступны дзень схадзіць у бухту і прынесці акумулятар. Таму што я ж казаў ужо неаднойчы, што акумулятар тут рэч такая, вельмі карысна і патрэбна менавіта ў гэтай лакацыі. Каб гэтыя замовы выконваць у гандляра. А я памятаю, штосьці глядзеў у якосці стрымера, там было, што гандляр патрабаваў ці то 5, ці то 7 акумулятараў. Так што прыйдзецца хадзіць па ўсіх лакацыях збіраць. Бо ў Цешную даліну прыйдзецца схадзіць, я ўпэўнены, можа ў Мілтон нават. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Так, ось сюди. Добра, скінулі ўсё. Ну, такое сабе гэты вецер. Трэба было мяса, дарэчы, пажарці. У нас палова калорыяў вытрачаная.
Так, 2.31. Ну што, паглядзім на вопратку. Ці трэба што рамантаваць. Вядома, зараз мы яшчэ вось гэтае скінем. Сюды глядзім. Не, давай вось так лепей. 89, 90. Гэта не чапаем пакуль што. Больш 80. О, можна адрамантаваць пальчатку. Ёсць паль... Чакай, вось тут. Слухайце, трэба на трусоў паляваць. Лёха, выбачай. Але трэба будзе пайсці заваліць. Можа, 3-4 якіх. О, 100%, гэта добра. Шубы выдатна выглядаюць. Ну, карацей, няблага, ўсё няблага. Так, што мы робім? Да ночы можна легче паспаць. Вось так. Спадзяваючыся на тое, што мы прачнемся падчас паўночнага ззяння. Давай. Так, гульня. Чуеш мяне? О, зянне. А чаму не чутно нічога? Так. Ага. Малайчынка. Выдатна. Я задаволены. А наступную можна ўзяць адразу? Не, не можна. Шкада, прыйдзецца чакаць другога ззяння, каб нам... Вось так. Каб нам узяць наступную задачу сваю. Дык усё. Лягаем спаць да ранку. Так. Мы прачнуліся цалкам адпачыўшы. Давай. Ой. Вось так, чакаем 2 гадзінкі. І потым лягаем яшчэ на адную. Што мы маем? Мы яшчэ паспеем збегаць, забраць. Ну давай, дзяўчыны, прачынаемся. Бадзёрыя, у добрым настроі. Халадно, правда. Упэўнены, што халадно, таму пачакаем гадзінку. Бахнем вадзіцы. Так, ведаеце, я ж сюды павярнуся. Я в такім выпадку... Так, як мы там, што мы носім? Сюды давай. В такім выпадку зачапіў бы паболей адтуль рыбы усялякай. О, трэба там гэта пакінуць, пранаду гэтую. Так. Гэтае тут кідаем, гэтае тут кідаем, гэтае тут кідаем. Давай, кацялок туды ж. Все равно гэта не спатрэбіцца. 27. Вось так вось лёгенька, апранутыя, паляцелі. Адбіраць свой рэцэптик. Так, ну наступны, я мяркую, наступнае штосьці, што мне дасць у замову гандляр, трэба ўзяць нешта іншае, а не гэтую рыбалку. Калі там зноўку будзе гэтае паліва для лямп, ну гэта такое. Стаяць, лавіць рыбу. Сумнавата, не?
вось, таму што памятаю, там былі розныя ў яго. Адзінае, што мяне краху хвалюе. Ці там не было... там было, дарэчы, там персікі былі, я памятаю, нейкія. Паліва гэта добра. Сякера там маецца ў нас на загадкавым возеры. Пойдзем, возьмем, да будзем секча. А вось все астатняе тут, канешне, вядома, будзе праблематычна здабыць. Тая ж, напрыклад, шыпшына ці штосьці падобнае. Так, за рыбай я сюды павярнусь яшчэ. Ну што, драпежнікаў няма. Дзіўна, але нейка анамалія тут здарылася. Превьюха. Там у нас аккурат таки яхта стоїть. Во. Выдатно. Ух ты, это что такое? Все, я зрозумел. Системная объява. У нас новая мета. Подрасти у аудитории. Эй! О, слухайте, була б ракетниця, треба було б стрілити у його. А яким чином гэта шафа выплыла сюди, холера? Ти ж цяжка, як просто не можу. Як полова будинка. Боти? Криниця скори? Так, усё, зараз мы зробім невеличкий кручок таки. Поглядим, что тут нанесло нам. Мерзнеш? Ничего страшного. Адагрэйся, вяртаемся і на гэтым завяршаем стрим. Паленне. Там штосьці ляжыць яшчэ на беразе, такое цікавае шэрая лодка, мабыць. Вось, тут мне патрэбна, ведаеце, каб металабрухту як мага болей кідала. Вось, гэта мне так, гэта мне было б карысна. Ну, вясло сабе пакіньце. Паддон таксама. Тут лодка. Казалі, каля лодкі шмат усялякага луту. Ну, не шмат, але мне дастаткова пакуль што. Добра, вяртаемся. Гэтыя дзве рыбіны зараз пакінем каля рыбацкай хаты, бо нам патрэбна там будзе прынаду рабіць. Давай крыху падбяжым. Трансляцыя абрывалася. Так, слухай, бачу, шэры бот. Трансляцыя абрывалася, бачу. Нешта Twitch хварэе крышачку. Дай пагляжу на ABS. Ну, ABS нічога не губляў, дарэчы, гэта праблема ў Twitch была. Калі гэта будзе новы стрым, мабыць, хтосьці згубіць стрык. Будзе сумненька. Ой, чакай, нам ж туды. Не ў гэтую хату, а ў наступную. Тишиня и спокой. Тихо падает снег. И только мы, адзіная крыніца гвалту в этом свете. Ну, яшчэ ваўкі, вядома.
якія нападаюць на ўсё жывое і на трусаў, і на аленяў. Але так, мы тут усіх баламуцім. У асноўным. Ось так. 3 рыбкі. Так, спачатку мы ім і з'едзім. Добра. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12. Мне падабаецца гэтая лічба, хай будзе. І пацягнуліся. Літаральна пару хвілін не хапіла, ўжо 20 хвілін. 13-20. Мне ўжо трэба выбегаць. Ой, як на мой погляд удала ўсё атрымалася сёння. У нас на наступным тыдні працягнем. Я вось толькі не ведаю аднаго, ці па гандляры будзе цікава глядзець 2 стрымы на тыдзень запар. Бо калі так сюжэтка з гэтым скрыжоўваць, мне падаецца цікава. А вось калі так лутаць, выконваць задачы нейкія. Не зусім. Дарэчы, вось тут у нас яшчэ адна хатка, трэба будзе яе залутаць на тканіну. Гандляры, тут серыя ж задач у гандляра, яна не адная. Іх там 20-30, нешта такое. Прыблізна у нас сыходзіць трошкі больш за адзін стрым на адну замову. Зноў стрым абрываецца. Я не ведаю, што там з твічом такое. Усё, цудоўна. Так, ты ж захоўваешся, правда, гульня, калі я так раблю? Так, захаванне прайшло. Усё на гэтым. Дзякуй усім велічэзны. Мы з вамі пабачымся заўтра. Заўтра, я спадзяюся, будзе у нас субнаўтыка другая. Вось, яна выходзіць сёння ўвечары. Таму як толькі дык адразу пойдзем з вамі ў рэйд на твічы, вядома. Зараз толькі паглядзім да каго. Рудзі! О, халера, нарэшце хтосьці іншых апроч Раліфа. Выбачайся, вітаначкі Раліфу перадавайце, мы пойдзем да Рудзі. У рэйд усім велічэзны дзякуй. Дзякуй, дзед Хогарт, за падпіску Грандпа Хогарт. Вось, на твічы, за фолоу на твічы. Вось, вам, шаноўным, усім добрага настрою, як заўсёды падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Заўтра пабачымся. Усім пакуль. Там усё пачало